Шмат дзясяткаў гадоў сыны, якія аддавалі доўг радзіме і праходзілі ваенную службу ў арміі. Калектыў напісалі і адпраўлялі галоўным у сваім жыцці жанчынам паштоўкі і лісты з прызнаннямі ў шчырых пачуццях. Якімі б яны не былі сціплымі, кароткімі ці шматслоўнымі, яны заўсёды былі чаканымі для таго самага адрасата – маці. Сёння ў 21 стагоддзі выказаць сардэчныя пажаданні можна куды больш арыгінальна і эмацыйна. Так зрабілі абаронцы неба, военнослужачыя 115-го зенітнага ракетнага палка. У дзень маці яны прыпаднеслі кароткую гісторыю пра тое, як праходзяць іх будні ў арміі. Чулівае прызнанне ў каханні адгукнулася ў сэрцы кожнай матулі, нават у тых, хто ў святочны дзень не прысутнічаў на урачыстым мерапрыемстве. Сегодня мама не присутствовала на данном торжественном мероприятии, так как находится в другом городе, но помимо звонка ей еще будет выслан этот видеоролик, который мы приготовили с военнослужащими срочной службы заблаговременно. Мамы нас учили, мамы нас ставили на ноги, а сегодня мы им говорим спасибо за то, что мы такие, какие мы есть. Акрамя арыгінальнага відэазвароту для мам быў падрыхтаваны яркі святочны канцэрт з удзелам военнослужачых 115-го зенітнага ракетнага палка. Аркестр брэсцкай ваеннай камендатуры, таленавітыя творчыя прадстаўнікі палка стварылі музычны букет з моцных эмоцый. В этот прекрасный праздник хотелось бы поздравить наших дорогих, милых мам, сказать им искренние слова благодарности за воспитание своих сыновей, наших солдат. Хотелось бы выразить искренние слова благодарности нашим мамам, ведь мы тоже когда-то носили кто-то солдатские погоны, кто-то курсантские погоны. Точно так же мамы нас в свое время ждали. И сейчас, конечно же, мы служим не всегда возле родного дома. Кого-то разбросало в другую область, в другие города. Но каждый день мы вспоминаем о наших мамах с теплом, с заботой. Лісты падзякі, кветкі і музычнае віншаванне ў гэты дзень былі прыпаднесены з асаблівым настроем. Такой же асаблівай стала сустрэча матуль з любимыми сынами. 4-й месяц службы у меня идет, и видеть маму, конечно, Ты уже понял, что надо вот прям снизить родителей, которые все-таки далеко сейчас? Да, армия дает вот это понимание семьи, вот этой ценности мамы, папы, это всегда очень здорово. В армии это ценишь и понимаешь намного острее, чем без него. Вы знаете, никогда не сомневалась, что армия делает из наших мальчиков мужчин. А вот сейчас я в этом убедилась воочию. Вообще, я горда за своего сына. Мужчыны і маладыя хлопцы, усе сыны ў гэты дзень, не саромеючыся ўласных пачуццяў, дарылі эмоцыі жанчынам, праяўлялі павагу да маці, шчыра дзякавалі матчынаму каханню, цярплівасці, працы і чаканню, якое не мае межаў. Софія Беражная, Алексей Рыбкін, телерадыёкампанія «Брэст».